Аб тым, што бібліятэкі існавалі з даўніх часоў, вядома з многіх літаратурных крыніц. Не выключэнне і Ашмяншчына. Захаваліся скупыя звесткі пра бібліятэкі гальшанскіх магнатаў. Можна з упэўненасцю сказаць, што змястоўная бібліятэка была і ў маёнтку Кшыштафа Дарагастайскага і Анджэя Снядэцкага. Нешматлікія звесткі захаваліся і пра бібліятэку графа Адама Чапскага, маёнтак якога знаходзіўся ў Навасёлках Ашмянскага раёна. Першым уладальнікам маёнтка быў кароль Чапскі, пасля яго сын Адам Чапскі, а затым унук Адам Ігнацый. Адам Чапскі ў 1893 годзе на месцы старого маёнтка пабудаваў прыгожы палац з відам на раку Ашмянку. Ён быў задуманы як великасветская рэзідэнцыя. Адам Чапскі быў вытанчаны знаўца мастацтва, збіраў палотны вядомых мастакоў, старадаўнія рэчы срэбра і фарфору. Вялікую каштоўнасць прадстаўляла бібліятэка. Застаўся каталог бібліятэкі. Ён знаходзіцца ў Гальшанскім народным гісторыка-краязнаўчым музеі імя Эдуарда Корзуна. Ён знаходзіцца ў Гальшанскім народным гісторыка-краязнаўчым музеі імя Эдуарда Корзуна, па якім можна судзіць аб зместцы бібліятэчнага фонда. У каталозе на польскай мове запісана 513 выданняў па гісторыі, рэлігіі, эстэтыцы, медыцыны, вялікая колькасць белетрыстыкі, шмат кніг, звязаных з Беларуссю. Прыжыццёвыя выданні Адама Міцкевіча, творы Уладзіслава Саракомлі, Лізы Ажэшкі, Антонія Дэнца і іншыя. Большасць на польскай мове, з друкарняў Варшавы, Кракава і іншых гарадоў Польшы. А таксама выдадзены ў Маскве, Львове, Кіеве, Вільні, Пецярбургу. Год выдання сярэдзіна і канец 19 стагоддзя. Большасць была прадстаўлена ў адзіным экземпляры. Каталог у выглядзе кнігі захаваўся часткова. Адсутнічаюць лісты з сярэдзіны каталога, але пачатак і канец засталіся. Больш пра бібліятэку звестак не знойдзена. Хутчэй за ўсё яна была вывезена альбо знішчана пасля смерці яе ўладальніка ў 1939 годзе. Шаноўныя чытачы, каб больш даведацца пра розныя падзеі, факты з гісторыі нашай мясцовасці, завітайце ў сельскую бібліятэку аграгарадка Навасёлкі. Тут чакае вас шмат цікавага, новага, і я, бібліятэкар Шымановіч Наталля Фёдоровна.